Вы з намі, а гэта значыць імкненне да ведаў ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе, хутка стане вядома. Знаёмімся. Вітаю вас, шановні глядачі. Мы прадстаўнікі Гомельскага дзяржаўнага тэхнічнага універсітэта імя Сухога, і са мной сягоння гуляюць Павел, Уладзімир, Дыяна, Евгения и я, капитан команды, Кирилл. На пытанні па мове, культуры, гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале Віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. По-русски решительно, по-белорусски. Ці верыце вы, што словы бегчы і збіраць гэта прыслоўі? Якога роду у беларускай мове слова гусь? Віцебск ці Брэст, на гербе якога абласнога цэнтра ёсць лук са стралой? Паміж каменным векам і жалезным? У якім абласным цэнтры Беларусі знаходзіцца дзяржаўны універсітэт імя Францыска Скарыны? У народзе кажуць, навука не мучыць, а жыць. У якім месяцы адзначаюць Дзень маці? Лілія, вяргіня, півоня – гэта? У выпадку, калі колькасць балаў у гульцоў аднолькавая, ім прапануецца дадатковае пытанне. Па-руску шчынок, па-беларуску? Тры ўдзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Меня зовут Кирилл, я набрал большую колькость баллов, я выбираю категорию мова и буду гулять першим. Меня зовут Павел, я набрал другую колькость баллов, выбираю тему «История» и буду гулять другие. Меня зовут Дыяна, я набрала 3-ю колькость баллов, мне застаецца культура и я гуляю 3-й. Мы пазнаёміліся з фіналістамі. Першы з іх, а менавіта Кірыл, накіроўваецца на пляцоўку вялікай гульні. Ну а астатнія застаюцца за сталом, сачыць за гульнёй, правяраць свае веды і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба. Бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка для фіналіста. Кирилл, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Вітаю вас.
Кирилл, расскажите, вы з тэхнічнага універсітэта Сухога. Скажите, а якой профессией вы будете володаць разом з вашими сябрамі пасля таго, як дзверы універсітэта, зачыняцца, як вы выйдете? Я вучуся на энергетычным факультэце, на другім курсе. Я выйду інжынерам-энергетыкам. Я хутчэй за ўсё пойду працаваць кудысьці на ЦЭЦ альбо ў кацельную кудысьці, тому што гэта вось моя спецыфікацыя. Цудоўна. Вось у тым месцы, у тым горадзе, дзе вы нарадзіліся, калі я не памыляюся, вы мне сказалі, што вы са Светлагорска, якраз ЦЭЦ ёсць. І вы думаеце, што вы паедзеце ў свой родны горад? Калі я не застануся ў Гомлі, то я думаю, што можна ў Светлагорск паехаць. Зразумела, цікава. Кирилл, вы выбралі катэгорыю мова. Так. Гуляем? Гуляем. Першае пытанне. Які з тэматычных слоўнікаў дапамагае вызначыць паходжанне слова? Тлумачальны слоўнік, этымалагічны ці марфемны? Давайте разбирацца, вось як яно ёсць. Давайте. Марфемны, гэта марфема. А што такое марфема? Гэта суфікс, канчатак, вось штосьці такое. Часткі слова. Так. Тлумачальны, ён тлумачыць слова. Вось умоўна, дрэва – гэта расліна, якая расце ў лесе, якая дае кісларод. А этымалагічны, гэта, вось якраз такі не падаецца і паходжанне слова. Вось чамусьці мне хочацца адказаць этымалагічны. Я не буду спрачацца і прыму ваш адказ. І давайте разам паслухаем гук адказу. Давай. Гэты адказ правільны. Няма чаго дадаць, Кирилл. Другое пытанне. Які з варыянтаў напісання дзеяслова ў складзе словазлучэння адпавядае арфаграфічнай норме? Раз чыніць дзверы, раш чыніць дзверы ці раз шчыніць дзверы. Калі ласка. Гук «ше», ён выкарыстоўваецца, не так вось... Я не памятаю, каб ён выкарыстоўваўся менавіта вось у пачатку. Хачу звярнуцца да слова «нясвіж», што вось яно пішацца як «нясвіжскі», але яго правільна вымаўляць «нясвізскі». Прыпадабненне гукаў адбываецца? Так. А тут расчыніць дзверы. Я хачу схіляцца да варыянта А, расчыніць дзверы. Прамаўляем мы хутчэй расчыніць дзверы. Можам просто не расчыніць дзверы, а адчыніць дзверы. Мы зменім прыстаўку, і у нас атрымаецца, што адчыніць дзверы. Так. І у нас не будзе літары «ш». Вось, таму я хачу... Там і не можа быць літары «ш». А тут, вось я хачу менавіта варыянт А, расчыніць дзверы. Добра, я прымаю ваш варыянт А. Расчыніць дзверы. Менавіта так, правільна напісаць гэтае словазлучэнне. Вы малайчына. Кирилл, вызначце значэнне фразеалагізма «як тут быў». Што гэта значыць? Хутка ўцячы, нечакана з'явіцца ці трымацца сваёй думкі? Як тут быў? Тут ужываецца, як... Ведаеце, ёсць у ангельскай мове багата часоў. Вось, у беларускай я дзесьці чытаў, што таксама ёсць, але, самы распаўсюджаны гэта 3, вось, якія мы ведаем. І тут у мінулым гаворыцца пра будучае. Як тут быў. Я думаю, што гэта вось першы варыянт хутка ўцячы, таму што нечакана з'явіцца гэта зараз і трымацца сваёй думкі гэта таксама зараз. А хутка ўцячы гэта, вось ты тут быў і цябе тут не стала. Я думаю, што гэта варыянт А. Добра, і гэты адказ ваш прымаю. Кирилл, а давайте не будем адыходзіць ад правіл і паслухаем гук адказу. Правільна вы адказалі ці не? Давай. Памыліліся вось тут. Можа, і не трэба было абапірацца на формы часавыя. Як тут быў? Значэнне гэтага фразеалагічнага выразу нечакана з'явіцца. Ідзем далей. Размясціце прапанаваныя літары ў алфавітным парадку. Вось 3 варыянты. Ц, Ч, Ш, Ч, Ц, Ш ці Ш, Ч, Ц. У якім парадку стаяць гэтыя літары ў беларускім алфавіце? Першы гэта вось АБВГД, Е, Ж, З,
і краткае КЛМНО ПРСТ у нескладовой беларускай мове, ПРСТ у ФХЦЧ, но у нас няма літары «щ», як у рускай мове. І таму я думаю, што гэта варыянт А. Ц, Ч, Ш. Ц, Ч, Ш. Так. Я прымаю ваш адказ. Ведаеце, калі вы пачыналі згадваць алфавіт, я заўважыла, што вы забыліся на дыграфы беларускія «дз», «дж». Ну, гэта не памылка. А вось «ц», «ч», «ш» вы прамовілі правільна. Малайчына. Кірыл, яшчэ раз апладысменты вам. 4 пытанні вы ўжо разгледзелі, усяго 2 засталося. І, дарэчы, у вас жа ёсць падказка вашай каманды. 5е пытанне. Які з варыянтаў ужывання словазлучэння адпавядае граматычнай норме? 2 вокнаў, 2 вакны ці 2 акны? Ну, я бы мог сказаць, вось менавіта я як ужываю, то я могу казаць 2 акенца. Я бы хацеў адказаць варыянт В. Але я думаю, так як я хістаюся між варыянтамі, я бы ўсё ж такі хацеў звярнуцца да сяброў. Гэта зразумела. А паміж якімі варыянтамі вы хістаецеся? Ну вось 2 вакны або 2 акны. Ну што ж, ваша права узяць падказку. Паважаныя сябры, я прашу вашай дапамогі. Кірыл. Сябры адказалі. Усе 4 гавораць, што варыянт В найбольш падыходзіць пры адказе на гэтае пытанне. 2 акны. Но я буду абапірацца на дапамогу сваіх сяброў і таксама адкажу варыянт В. Добра, я прымаю ваш адказ. Адказ В, 2 акны. 2 вокнаў. Сказаць так нельга, таму што зборны лічэбнік 2 можа ўжывацца толькі з адушаўлёнымі назоўнікамі. 2 вакны. Навошта прыстаўная літара В у слове, якое пачынаецца з галоснай А? Гэтага не трэба. Вы правільна адказалі, дзякуючы камандзе і не толькі. Вы малайчына. І апошняе пытанне, вельмі хутка мы да яго падышлі, неяк лёгка, так у нас абмеркаванне праходзіла. З 3 прапанаваных назоўнікаў толькі адзін можа абазначаць адзінку вымярэння. Назавіце яго. Жэрдка, руля, локаць. Калі абапірацца на мінуўшчыну, то вось падаецца, Расійскай імперыі вымяралі там аршын, там лакцямі, вось менавіта чымся такім. І вось варыянт локаць, ён тое, што вось адпавядае гэтаму вось мернай сістэме таго часу. Таму што жэрдка, гэта ж, наколькі я разумею, гэта проста палачка, вось у мяне... Не, жэрдка гэта не палачка, гэта такая вялікая жэрдка. Значыць, я штосьці няправільна ведаю. Вось, а руля, я ніколі не чуў такого слова, руля. Ваш адказ, Кірыл? Варыянт В, локаць. Ведаю сажань, ведаю аршын, ведаю 5. Ці быў локаць, ці не? Давайте слухаць. Быў, малайчына! Дарэчы, руля – гэта прыклад ружжа. А локаць – гэта старажытная мера даўжыні, роўная палавіне 1 метра. Дзякуй, Кірыл. У вас 50 балаў, і толькі на одно пытанне вы не знайшлі правільнага адказу. Ці хочаце вы рызыкнуць і атрымаць замест 50 100 балаў? Я хочу паставіць усе 50 балаў. Так, Кірыл хоча рызыкнуць і ідзе ва-банк. Усе 50 балаў ставіць на кон і атрымлівае пытанне з катэгорыі «Гісторыя, культура» на сутыку. Ці верыце вы, Кірыл, што намітка адносіцца да галаўных упораў? Такого слова, як намітка, я не чуў, але намітка, што гэта можа быць? Можа, намітка гэта
Ну, ось як косинка, ведаеце, такая на голову опранаецца. Просто ось, ну, можа, у поле пайсці, ось намітку накінуць, каб у голову не Так то хустка, вы кажаце. Ці косынка, ці хустка. Ці верыце вы, што намітка адносіцца да галаўных убораў? Не веру, намітка гэта не галаўны убор. Намітка – гэта галаўны убор жаночы, старажытны. Галаўны убор усходніх славянак. Яго насілі замужнія жанчыны ў Беларусі. Кірыл, з чым прыйшлі? З тым і пойдзеце. Аднак, якая гульня застаецца ў вашай памяці, у маёй і ў памяці ўсіх гледачоў? Уражанні найлепшыя. Малайчына. Дзякуй. Павел, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Добрый день. Катэгорыя гісторыя. Павел, вы захапляецеся гісторыяй, чаму менавіта гэтую катэгорыю абралі? Я вывучаў гісторыю на павышаным узроўні ў школе, і у мяне быў сябар, які вельмі цікавіўся гісторыяй, і не было ніводнага дня, каб ён нічога мне не расказваў аб гісторыі нашай краіны. Ну што ж, першае пытанне. Якое аператыўнае фарміраванне Чырвонай арміі, створанае ў першыя дні Вялікай Айчыннай вайны для вядзення баявых дзеянняў на тэрыторыі БССР, у красавіку 1944 года было перайменавана ў Трэці беларускі фронт. Варыянты: Заходні фронт, Беларускі фронт, Цэнтральны фронт. Беларускіх фронтоў было 3. Один прыбалтыйскі і один украінскі. Хачу адказаць Заходні фронт. Таму што цэнтральны, на маю думку, павінен быў бы быць другім. Таму што лічылі зверху першы, другі, трэці. Таму, мабыць, не цэнтральны, а Заходні фронт. Я прымаю ваш адказ. Гэты фронт праіснаваў да 24 красавіка 1944 года, калі быў перайменаваны ў Трэці беларускі. Дарэчы, камандаваў гэтым фронтам Іван Баграмян. І перайменоўвалі Заходні фронт. Вы малайчына, Павел. Вы ж памятаеце, што у вас ёсць падказка вашых сяброў, і ў любы момант, як толькі спатрэбіцца, вы яе можаце ўзяць. Колькі баброў было на беларускай купюры вартасцю 3 рублі ў 90-е гады 20-го стагоддзя? 3 бабры, 2 бабры ці 1 бабёр? Пытанне вельмі цікавае, бо можна лагічна адказаць, што раз 3 рублі, тады і 3 бабры. Але, мабыць, гэта не зусім так. Таму я папрашу дапамогі ў сваіх сяброў. Павел, калі ласка, гэта ваша права. Мае сябры, дапамажыце мне, калі ласка. Павел, ну што, вы самі ведаеце, які адказ вашых сяброў. Яны кажуць, што 2 бабры. У сваіх сябрах я упэўнены, таму я і адкажу варыянт Б, 2 бабры. Дзякуй, я прымаю ваш адказ. На 5-рублёўцы быў воўк, і там было не 5 ваўкоў. Ну і суадносна на 3 рублях былі бабры, іх было 2. Малайчына. Дзякуй, мае дарагія сябры. Павел, наступнае пытанне. Які замак з пералічаных з'яўляецца самым усходнім гатычным збудаваннем, а таксама самым буйным і адзіным някультавым аб'ектам з захаваных узораў беларускай готыкі? Варыянты: Лідскі замак, Гродзенскі замак, Мірскі замак. Я нават быў у Мірскім замку, але гэта было вельмі даўно, таму я не
недобра памятаю, дзе ён знаходзіцца. Так, самы ўсходні. Значыць, не Мірскі, Гродзенскі, либо Лідскі замак, на мою думку. А мне больш падабаецца адказ А, Лідскі замак. Ну добра, я прымаю ваш адказ, Павел. Гэты помнік удзельнічаў практычна ва ўсіх войнах, якія толькі праносіліся ў свой час па шматпакутнай беларускай зямлі, пачынаючы з руска-польскай з 1654 года і да руска-французскай 1812 года. Будаваўся гэты замак у 16 стагоддзі. І гэта Мірскі замак. Павел, вы памыліліся? Нічога страшнага. Наступнае пытанне чацвёртае. На гербе стоўбцаў Мінскай вобласці яхта на хвалі. На гербе Жлобіна Гомельскай вобласці срэбрана-чорная ладдзя. На гербе якога раённага цэнтра Віцебскай вобласці ладдзя з разгорнутым ветразем. І варыянты гарадоў: Дзесна, Глыбокая, Браслаў. На мою думку, варыянт В, Браслаў, найбольш падыходзіць да гэтага пытання, таму што мы ўсе ведаем Браслаўскія азёры. Ну тут же для вас падабраныя такія населеныя пункты: Глыбокае. Разумееце, Глыбокае, так? Дзесна таксама. Будзеце настойваць на Браславе, калі ласка? В, Браслаў. Я прыняла ваш адказ. Які герб у райцэнтра Глыбокая? 2 шаблі і 3 залатыя манеты. Гэта дакладна не Глыбокая. І не Браслаў, таму што на гербе Браслава вока у блакітным трохвугольніку. А вось на гербе Дзесны якраз ладдзя з разгорнутым ветразем. Павел, вы памыліліся. Але цяпер вы ведаеце правільны адказ. Наступнае пытанне. Разгледзьце, калі ласка, выяву. Пасля вайны на месцы трагедыі пасаджаны бярозавы гай. На магілах пастаўлены абеліск ахвярам нацызму. Як называецца гэты мемарыяльны комплекс? Варыянты: Хатынь, Ходораўка, Дальва. Я памятаю толькі адзін помнік у Хатыні, і гэта не ён. Таму застаюцца 2 варыянта. Гэта Ходораўка і Дальва. Нечым мяне зачапіла Ходораўка, не ведаю чым, але вельмі хочацца адказаць, што гэта яно. Такім чынам, ваш адказ? Я ўсё ж адкажу Б, Ходораўка. Я прымаю ваш адказ. Вясной 1944 года паблізу станцыі Парафьянова нацысты стварылі канцлагер. Здаровых вязняў адпраўлялі ў Германію на прымусовыя працы, а астатніх знішчалі паблізу фальварка Ходораўка. Вы малайчына, Павел. Ходораўка знаходзіцца ў Докшыцкім раёне Віцебскай вобласці. І апошняе пытанне, Павел. Падчас мінскай наступальнай аперацыі былі створаны мінскія катлы, у выніку якіх у акружэнне трапіла больш як 105 тысяч нацыстаў. У якім годзе гэта адбылося? І варыянты: 1943, 1944 ці 1945. На маю думку, гэта не будзе варыянт А, 1943 год. Самыя галоўныя падзеі атрымаліся ў 1944 годзе, калі началася аперацыя Баграцыён. І гэта не 45-й, таму што, на маю думку, у 45-м ўжо вайна вялася не на тэрыторыі Беларусі,
Тому мой адказ это Б, 1944 год. Я зразумела ход вашых думак. Дзякуй, я прымаю ваш адказ. Мінская аперацыя – гэта складовая частка аперацыі Багратіён. І гэта 1944 год. Малайчына, Павел. Павел, 40 балаў у вас. На гэты момант вы у гульні пераможца. Але яшчэ ў нас будзе гуляць Зіяна. І не ведаем, колькі балаў яна заробіць. А у вас ёсць магчымасць павялічыць суму. Вельмі хочацца паставіць нейкую колькасць балаў. Я, таксама як і Кірыл, пайду ў ва-банк і паставлю ўсе свае балы. Цудоўна. Ва-банк ідзе Павел. Ці верыце вы, Павел, што ў слове, вы яго бачыце на экране, націск падае на другі склад? Надзвычай. Ось як правільна? Надзвычай, надзвычай ці надзвычай? Мне кажется, что это правильный отказ, что ўсё ж на другі склад, на «и». Веру, что націск падае на другі склад. Я прымаю ваш адказ. Павел, вы прамовілі слова гэтае адразу, як надзвычай. І ў той момант вы ўжо былі правы. Малайчына! Павел, на гэты момант у вас 80 балаў. Віншую і чакаем гульні Дзіяны. Дзіяна, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Таксама вас вітаю. Раскажыце, на якім факультэце вы вучыцеся, якую спецыяльнасць атрымліваеце? Я вывучаюся на гуманітарна-эканамічным факультэце і здаецца, што калі я закончу 4-й курс, я буду эканамістам-менеджерам. Цікава. Скажыце, а адкуль вы родам, дзе ваша малая радзіма? Нарадзілася я ў Бабруйску, жыла там усё жыццё, але паступіла ў Гомель. Дзіяна, вам культура дасталася? Першае пытанне. Звярніце ўвагу на выяву. Якому вядомаму беларускаму мастаку належыць палатно «Жніво»? Казіміру Альхімовічу, Наполеону Орда ці Юдалю Пену? Вельмі цікавае пытанне. Я знаю много мастакоў беларускіх, але гэтых не ўсіх. Вось я ведаю Альхімовіча і Пена, але Орда не памятаю яго палотнаў. Здаецца, што гэта Юдаль Пен, і гэта будзе маім адказам. Вы вагаецеся, Дзіяна, паміж якімі мастакамі? Паміж Альхімовічам і Пенам. Чамусьці Орду я зусім Не не разглядаеце? разглядаю. Мабыць, гэта моя памылка. А дарэчы, ёсць жа падказка сяброў. Сяброў. Да, і можна выкарыстаць на самым першым пытанні. Хаця невядома, якога... Чаму б не паспрабаваць? Самастойна ці падказку ўзяць? Падказку ўзяць. Калі ласка. Калі ласка, сябры, дапамажыце мне з гэтым пытаннем. Дзіяна, кожны з тваіх сяброў прапануе ўзяць варыянт А. Кажуць, што гэта палатно Казіміра Альхімовіча, быццам бы. Я ўпэўнена ў сваіх сябрах і ў іх адказе, таму я таксама адказваю варыянт А. Казімір Альхімовіч. Добра, я прымаю ваш адказ. І гэтае палатно ён напісаў, таму што вельмі часта перад яго вачыма уставала гэтая карціна. І гэта Казімір Альхімовіч. Малайчына. 10 балаў ужо у вашай скарбонцы. І пытанне нумар 2. Сярод назваў твораў беларускіх аўтараў ёсць аповесць, што напісаў Іван Сяркоў. А якая гэта аповесць? Міколка Паравоз, Палескія Рабінзоны ці Мы, хлопцы жывучыя? Памятаю палескія рамбінзоны, але аўтар, хто быў напісаны зверху над творам, я не памятаю. І вось гэта мяне зноў збівае. І зноў я абіраю паміж усімі варыянтамі адказаў. Ну, Міколка Паравоз, гэта было нешта. Іван Сяркоў.
А я адкажу Міколка паравоз, варыянт А. Міколка паравоз. Ведаеце, Діяна, вось вы гаварылі пра аповесць «Палескія Робінзоны». І добра, што вы не выбралі гэты варыянт, таму што гэтую аповесць «Палескія Робінзоны» напісаў Янка Маур, сапраўднае імя Іван Фёдораў. Міколка паравоз адказалі вы. Магчыма, забылі, што гэты твор напісаў Міхась Слынкоў. А вось Іван Сяркоў аўтар аповесці «Мы, хлопцы жывучыя». Вы памыліліся, Діяна. Шкада. Трэцяе пытанне я прапаную вам паслухаць мелодыю і песню, калі ласка. Куды меня не кличешь, послухай, завіруха, мяце завіруха, на дворе ні машин, ні людей, на дворе ні машин, ні людей. Діяна, вы паслухалі ўрывак з песні. І пытанне такое. З творчасцю якога вядомага беларускага музычнага калектыву звязана выкананне гэтага знакамітага музычнага твора? Верасы, песняры, сябры? Гэты музычны твор я раней уже слышала не один раз. Ён быў, мабыць, на розных канцэртах ці ў фільмах, недзе ўстаўкі былі. Наколькі я памятаю, гэта верасы. Таму я, наверное, не буду блытаць сябе, не буду выбіраць паміж песнярамі, сябрамі і абяру верасы. Добра, я тады прымаю ваш адказ. Діяна. Прывітанне з 1981 года. Ансамбль выконвае песню «Завіруха» на вершы Геннадзя Бураўкіна, ну а музыка Эдуарда Ханка. І гэты ансамбль мае назву «Верасы». Малайчынка. Цудоўна. Чацвёртае пытанне. Куды нашы продкі не адпраўляліся без прылады, якая мела назву таптуха? На звера, на рыбу ці ў ягады? Звер ці рыба? Не ягады. Не ягады. Бо патопчуць ягады, так? Да, таптуха как-то, не гучыць яно да ягад. А вось рыба ці звер? Звер яго забіваюць. І таптуха, я пачала гаворыць пра рыбу, і чамусьці гэты варыянт першы, які мне, на мой погляд, быў лягічным. І таму я абіраю варыянт Б на рыбу. Я прымаю ваш адказ. Таптуха – гэта адзін з відаў рыбалоўнай сеткі. Малайчына! Діяна, наступнае пытанне ўжо 5-е. Што з пералічанага не адносіцца да відаў абутку? Бабушы, поршні, абцугі. Бабушы неяк гучыць, мабыць, нейкі звук яны издавалі, калі ходзіш, можа, неяк бухае, і таму бабушы. Поршні у мне заўсёды какая-то асацыяцыя з поршнем, якой-то прылады, рычагом. Гэта, можа, мяне блытаюць. І таму я лічу, што поршні ўсё ж такі абутак. І застаюцца абцугі. Давайте тады я ўсё ж такі абяру адзін з гэтых варыянтаў, і я лічу, што да відаў абутку не адносіцца варыянт В – абцугі. Добра, я прымаю ваш адказ. Поршні – гэта абутак з кавалка ялавай альбо свіной сырамятнай скуры, якая сабрана на ступні апораю. Бабушы – гэта пантофлі без заднікаў. А вось абцугі – гэта металічны інструмент, які выкарыстоўваецца ў кавальскай справе для захоплівання і заціскання жалеза. Абцугі. Вы правільна адказалі.
І апошняе пытанне, Діяна, паэтычнае. Хто мы такія? Толькі падарожныя, папутнікі сярод нябёс. Нашто ж на зямлі сваркі і звадкі, боль і горыч, калі ўсе мы разам ляцім да зор? Хто з беларускіх аўтараў напісаў гэтыя радкі? Аркадзь Куляшоў, Максім Богданович ці Максім Танк? У Максіма Богдановича быў твор «Зорка Венера», і ён быў на філасофскую думку аб каханні да дзяўчыны. І там былі нейкія падобныя строкі. Просто калі я чытаю і гэты твор, і той твор, у мяне нейкая аднолькавая інтанацыя і аднолькавае стаўленне, хоць і тэматыка гэтых твораў розная. Вось, таму, мабыць, гэта ён. Калі разглядаць Аркадзя Куляшова і Максіма Танка, у Максіма Танка я не помню такіх радкоў, таму буду выбіраць паміж варыянтам А і Б, Аркадзем Куляшовым і Максімам Богдановичам. Мой адказ Б, Максім Богданович. Ну што ж, я не буду спрачацца і прымаю ваш адказ. Аўтар гэтага твора Максім Богданович, малайчына. Діяна, у вас 50 балаў. Гэта крыху меней, чым у Паўла. У Паўла 80. Але вы можете паставіць на кон усе вашы 50 і можете зарабіць значна больш, чым Павел. Мяне вельмі захапіла гульня маіх сяброў, Кірыла і Паўла, таму я таксама, як і яны, пайду ў ва-банк і паставлю ўсе маі балы. Добрае рашэнне. Увага! Карабеля – гэта парадная халодная зброя у 16-18 стагоддзях, якую выкарыстоўвалі выключна для упрыгожвання шляхецкага ўбрання. А да якога тыпу яна адносіцца? Карабеля, мне здаецца, гэта, напрыклад, як меч ці нейкая сабля, вось штосьці з гэтага. Мой адказ – гэта меч. Карабеля – гэта шапля. Вы памыліліся, Діяна. Нічога страшнага. Я вас, Діяна, віншую з цудоўнай гульнёй. Дякую. Не сумуйце, усё добра. Нашы фіналісты атрымалі моцныя ўражанні. Ну а гэты цудоўны кубак сёння я з задавальненнем і радасцю перадаю Паўлу. Павел, я вас віншую. Гэты кубак цяпер ваш. Валодайце. Дзякуй вялікі. Сёння была вельмі цікавая гульня. Сёння была і драма, і рызыка, і трыумф. Таму я раю кожнаму пабываць на гэтай пляцоўцы і паспрабаваць свае веды на беларускай мове. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак. У адукацыі назапасіць веды. Народны досвед раіць. Стварыце свой падмурак ведаў, бо за багацце іх не купіш.